слова повторить. Остановитесь! Тихушники бьют людей! Люди, помогайте! Спокойной жизни они нам не дадут. Тры гады таму ён выйшаў абараніць свой дом, свой двор і каштоўнасці, у якія верыў. І за гэта быў забіты апрычнікамі рэжыму. Скорая, слушай, что случилось? Центральный РУВД вызывали. Мужчина сознание начал терять. Куда вызывали? Центральный РУВД. Не в алкогольном? Не алкоголь. Ваш визит зарегистрирован. Как только освободится бригада, визит будет передан. Ожидайте. Давайте, вызывай. Травма крайне тяжелая. Это не просто тяжелая черепно-мозговая травма. Это крайне тяжелая черепно-мозговая травма. Когда его привезли сюда, его состояние оценивалось практически таким образом, что он уже был почти за чертой, которая отделяет живых от неживых. Перспектив там практически почти нет. Один шанс может быть на 1000. Один шанс может быть на 1000. Нам руководство, моему отделу поручило съездить и поговорить с главврачом больницы скорой медицинской помощи. Мы поехали, и коллега пошел общаться с главврачом. По приходу в машине он сказал, что ночью доставили гражданина Романа Бондаренко с площади Перемен. И его состояние не то что критичное, он сказал, что человек уже не выживет. Эти сведения уже у него были на 11 часов утра. Я подумал, что это преступлению не суждено быть раскрытым никогда. И режим сделает максимально все возможное, чтобы скрыть преступление, следы его и участников, кто принимал участие. Я не представляю, какой ужас чувствует мать, которая приходится хоронить собственного ребенка. Гэта і быў той дзень, калі мы дазналіся аб тым, што Роман Бондаренко памёр. Это быў цяжкі дзень, і я у тым ліку пачаў тэлефанаваць, пісаць сваім былым калегам і запытвацца, можа быць, хтосьці штосьці ведае аб гэтай сітуацыі, можа быць, якая-небудзь інфармацыя. Мы пачалі там па крупіцах збіраць нейкія сведкі, нейкія дадзеныя і так далей. Мы каждый свои эти связи задействовал, чтобы хоть какую-то крупицу информации получить. Она накапливалась. Мы понимали, что какое-то расследование мы сможем провести. Мацвей Купрэйчык і Андрэй Астаповіч у той час былі ўжо ў Варшаве. За 3 тыдні да таго яны абвесцілі аб стварэнні арганізацыі «Байпол». Станіслав Лупаносаў усё яшчэ жыў у Менску. Приехал на работу себе в рабочий кабинет. У меня все базы данных под рукой, как у оперативного сотрудника. В том числе уже где-то я упоминал постоянно база данных геолокации «Маяк». Это с помощью этой базы можно вычислить в режиме реального времени, где кто находился с привязкой к базовой станции телефонной вышки. Вот. Я приехал и выгрузил квадрат, большой квадрат, кто находился в момент совершения убийства Романа Бондаренко на площади Перемен. И буквально в течение получаса я установил, что к этому причастны лица, близкие к Лукашенко. Это Эйсман там была, сразу было видно. Это Басков телефон был выключен. Это Шакута там был. На тот промежуток времени он, по-моему, уже в СОБРе не работал. У него был свой кикбоксинг-клуб «Шок». И были бойцы СОБРа.
12 і 13 лістапада акцыі памяці ды хвіліны маўчання праходзяць па ўсёй Беларусі ды ў замежжы. За інфармацыю, якая дапаможа вызначыць датычных да забойства Рамана Бандарэнкі, абяцаюць грашовую ўзнагароду. За 2 дні збіраюць некалькі тысячаў долараў. Але інфармацыі пра забойцаў няма. Лукашенко абяцае правесці самае сур'ёзнае расследаванне. Надо честно и объективно все расследовать, а сегодня утром, поскольку, все же милицию начали обвинять в очередной раз, я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело или какое там у них расследование. Справа ад дыктатара сядзіць Наталля Эйсманд. З вялікай верагоднасцю Лукашенко ўжо ведаў пра датычнасць сваёй прэс-сакратаркі да забойства Бандарэнкі. Я вас никогда не предам! Але на публіку працягваў спектакль пра чэснае расследаванне. Сайт Трибуна.ком праводзіць уласнае расследаванне і 14 лістапада прыходзіць да высновы, што да забойства Рамана могуць быць датычныя Дзмітрый Баскаў і Дзмітрый Шакута. Людзей, падобных да Баскава і Шакуты, апазналі на фотаздымках з плошчы Пераменаў, але ніякіх фактаў пакуль няма. На 6-й дзень пасля смерці Рамана Бандарэнкі ў рэдакцыю «Нехта» прыходзіць паведамленне з незнаёмага тэлеграм-аккаунту. У паведамленні ўсяго 4 словы: доказы датычнасці Баскава і Шакуты і прычэплены архіў. Унутры архіву 24 файлы, 21 з іх запісы тэлефонных размоваў Баскава, Шакуты і Наталлі Эйсманд. Астатнія 3 гэта тэкставыя файлы з хаатычным наборам лічбаў і літараў. Да гэтага мы вернемся пазней. У той жа дзень рэдакцыя «Нехта» публікуе першую частку размоваў паміж Шакутам і Баскавым. На наступны дзень публікуюць размовы Баскава і Эйсманд. Я понял. Ну давай, мы за тобой. Ну как, вы обсудите между собой? Да, давай, поехали. Ну хорошо. Давай. А калі такія разговоры, перамовы трапляюцца ў эфір, то гэта натхняла, што у вышэйшых інстанцыях, у вышэйшых праваахоўных органах, бо кантраляваць Эйсманд мае дазвол не кожнае падраздзяленне. Там МВД наогул не мае. Відавочна, што гэта ці служба бяспекі Лукашэнкі, ці УАЦ, ці КДБ. І натхняла, што калі выходзіць такая інфармацыя, значыць сумленныя людзі ёсць у патрэбным месцы. Да, на телеграм-канале «Нехта» появилась прослушка. Для всех сотрудников, конечно, это был шок. Как это можно, чтобы людей, которые приближенные к диктатору, даже Эйсманд, Басков, их прослушивают, и разговоры оказываются в интернете. Все сотрудники, конечно, были в шоке. У меня есть от российского посла 2 ящика Массандри. Шутка. Я почувствовал, подумал, что все, системе хана, это точно, потому что уровень допуска к такой информации есть только у КГБ, либо у УАЦа, либо у СБП диктатора. Запісы размоваў, а па факце і асноўныя доказы ў справе забойства Бандарэнкі у рэдакцыю «Нехта» даслаў падпалкоўнік камітэту дзяржаўнай бяспекі Беларусі Алексей Храловіч. Яго амаль імгненна вылічылі і затрымалі. Рэжым асудзіў яго за гэты ўчынак на 10 гадоў зняволення. Праз 9 дзён з Беларусі выязджае Станіслаў Лупаносаў. З сабой ён вывез вялікі архіў звестак з базаў Міністэрства ўнутраных справаў. І мы пачалі глядзець гэтыя дакументы, якія ён прывёз. І знайшлі, можна сказаць так, грааль, што былі гэтыя білінгі. Там быў масіў дакументаў. Спачатку Ціхановскай мы выйшлі, потым Караеў, і потым ужо мы дайшлі да таго, што вось Бандарэнку. Давайте вернемся на хвілінку да 3 тэкставых файлаў, якія ў рэдакцыю «Нехты» даслаў падпалкоўнік КДБ Алексей Храловіч. Хаатычны набор лічбаў і літараў – гэта звесткі геалакацыі тэлефонаў Эйсманд, Баскава і Шакуты, якія паказваюць, што яны былі на плошчы Пераменаў у ноч забойства Бандарэнкі. Гэта частка той самай інфармацыі, якую удалося вывесці з Беларусі Станіславу Лупаносаву. Рэдакцыя «Нехты», баронячы сваю крыніцу, не апублікавала тады гэтых звестак. Вот эта часть, медицинское состояние его, иные моменты, она поступательно
Она не сразу получалась, она получалась с разных источников, и это именно к предыдущему разговору, что это очень сильно и внутри системы тех, кто имеет совесть, затронуло, и информация постоянно поступала. Я помню, информация поступала из тех же отделений милиции, отделов милиции, которые он доставлялся, то есть по крупицам что-то собиралось. Это занимало время, те же надо было прослушать аудиозаписи, допустим, поступивших вызовов там в медицинскую службу, и это все как бы анализировалось. Оно, в принципе, даже проводилось по правилам следствия. Ну, вот я как умел, так и расследовал, не было этого журналистского опыта. В тот момент вся, наверное, команда, которая была, она практически вся была задействована, и все силы были вкинуты вот на проведение данного расследования. Кто что хорошо умел, то есть Матвей хорошо умел анализировать, как это именно оперативная работа, эти аудиозаписи, он занимался ими. Я там писал осмотр этих 102-103 аудиозаписей, текстовку, все остальное. Но конечный текст писал самый опытный сотрудник, лектор-лерчик именно в плане юриспруденции, квалификацию действия и все остальное, он уже как бы все воедино собирал. Пакуль у Беларусі Лукашенко наперакор абяцанням не дае дазволу на правядзенне аб'ектыўнага расследавання, у Варшаве яно ідзе поўнаю хадою. Задача вельмі складаная, бо ў той час каманда Байполу не мела ні базы пашпартоў, ні базы нумароў тэлефонаў. Усё гэта з'явіцца толькі праз паўгода, дзякуючы ўзломам кіберпартызанаў. Але нягледзячы на гэтыя перашкоды, ўжо праз 2 месяцы, 27 студзеня, каманда Байполу публікуе вынікі папярэдняй праверкі па факце смерці Романа Бондарэнкі. Грамадскасці робяцца вядомыя прозвішчы ўсіх служак рэжыму, датычных да гэтай справы. Акрамя Баскова, Шакуты, Наталлі ды Ганны Эйсмонт, гэта яшчэ Павел і Жанета Волчак, а таксама 8 супрацоўнікаў СОБРу і АМАПу. Байпол называе усе прозвішчы і паказвае іхныя твары. Прокуратура забрала до себе, как похоронить. Ну, калі штосьці трэба зрабіць на высокім уровні, каб пахараніць, аддаюць прокуратуру. І вось білінга у іх не было. Яны былі здзіўлены, адкуль у нас білінг і адкуль мы вось так вось гэтыя сувязі усталявалі і паказалі, што пасля гэтага немагчыма было просто отказать в возбуждении уголовного дела за отсутствием состава преступления или события преступления. Они должны разобраться, что вообще произошло. И к тому моменту мы уже установили, знали, вся команда знала, кто виновен, кто там конкретно был, всех лиц, а в прокуратуре этого не знали еще. На самом деле они еще сами даже не установили, допустим, тех же собровцев, там, те, кто в гражданской форме находился и всех остальных. Это я момент это хорошо помню. 18 лютага, ажно праз 3 месяцы пасля забойства Романа Бондарэнкі, Генеральная прокуратура ўсё ж узбудзіла крымінальную справу па факце ягонай смерці. Пасля выхаду нашага гэтага расследавання праз, я не памятаю, можа быць, праз 2 тыдні да мяне звярнуўся знаёмы изнутри сістэмы, можна так сказаць. І ён сказаў, што про вас здымаюць кіно. Я запытаўся, якое кіно? Аб тым, якія вы там усе плохие, что вы там усе алкоголики, наркоманы. Эйсмонт лично приехала в партизанский розыск, ходила по каждому кабинету, с каждым общалась, выясняла, кто я, что я. Я был на тот момент, наверное, самой говорящей головой от Байпола. Естественно, удар надо было сильнее всего показать, что я самый плохой и что ничего хорошего нету. Ни один человек не согласился, даже руководство, даже те, кто за режим, ни один человек не согласился в этом фильме сниматься. Они фильм взяли левого курсового, если пересмотреть, они там показывают якобы моего курсового, но это не мой курсовой. Они показывают там следователи, которые якобы со мной работали, они со мной не работали. И вот эта вся история, если так взять. Група былых силовиков, застаючыся ў Польшчы, прымусіла такі рэжым Лукашэнкі хаця б рабіць выгляд, што расследаванне прасоўваецца наперад. Тым часам Алексей Хралович дасылае рэдакцыі «Нехта» яшчэ адзін аўдыёзапіс. Ніхто не ведае, што падпалкоўніка КДБ вылечылі, а запіс з Наталляй Эйсмонт, які ён даслаў гэтым разам, падстаўны. І хоць размова ў гэтым запісе не мае ніякай датычнасці да справы Романа Бондарэнкі, пасля публікацыі прапагандысты спрабуюць выкарыстаць новы зліў, каб давесці, што ўсе ранейшыя запісы таксама фейкавыя. Хорошо, давай. Давай, на связи. Пока-пока.
праз некалькі месяцаў кіберпартызаны ўзломваюць святая святых беларускіх сілавікоў. У руках байполу апынаюцца поўныя базы звестак Міністэрства ўнутраных справаў. Сярод бясконцай колькасці файлаў тэлефоннае праслухоўванне. Вы разумееце, што гэтая база, гэта уся краіна, гэта 9 мільёнаў. Каб не было досведу, каб не было прафесіяналізму маіх калегаў, мы яшчэ... То есть, чаму гэта не зрабілі, напрыклад, кіберпартызан? Бо у іх няма кампетэнцыі. Вось яны, малайцы, яны зрабілі, яны зайшлі, зламалі і прадставілі гэты масіў, но яны разумелі, што іх досведа, іх кампетэнцыі не хопіць апрацаваць і знайсці ў гэтым усім гэтую іголку ў гэтым старому сена. Калі калектыў аб'яднаны, то гэтая ўся справа яна заўсёды ладзіцца. Калі ўсё добра ў калектыве, то ўсё гэта праца яна робіцца там вось так. Прабачце, сидели тады ў адным памяшканні, так, за вялікі стол, і вось мы ўсе сидзелі, там гэта вось калі хтосьці находзіў, гэта ось я знайшоў. Да, там сразу я знайшоў, просто там слухаўкі раз, там гэтая чих, все, ідзі сюды, там все, раз, не, давай на это, доставай это, наушники, там что, включай, там все, на громкую, давай, все, и все сидят вот так тихонько, так, и все слухают. І просто ён попаў, там той самы Балаба, калі ён там сваіх адпраўляў супрацоўнікаў там да следчага камітэту і так далей, там, і калі ён там даваў ім тыя самыя інструкцыі, што трэба казаць, што не трэба, мы гэта слухалі, і мы просто вау! Ну, і адразу тады у калектывы гэта ідэя, а дзе яшчэ што пабачыць, а куды яшчэ зірнуць? Слушать голос Эйсмонт, находясь здесь в Польше, в Варшаве. Да, это был, конечно, уникальный случай в истории, когда у тебя доказательства о причастности конкретных лиц, и они об этом сами говорят. Как Эйсман дает указания командиру группы там, ОМОНа о том, чтобы он действовал так или иначе, чтобы он ее охранял. Это все уже было установлено благодаря киберпартизанам. Рэжым абвяшчае пра тое, што не змог знайсці датычных да збіцця і забойства Рамана. Что вы творите, черти? І якраз у гэты час выходзіць навіна, што Генеральная прокуратура прыпыніла крымінальную справу, бо не знайшлі вінаватага асобы датычнай да прычынення цяжкіх цялесных пашкоджанняў Раману Бондаренка. І вось яны гэта гавораць, што нічога няма, што мы даследавалі і нічога не знайшлі. А у нас ёсць ужо гатовая крымінальная справа, як кажаце, Андрэй, за якой нават з тымі матэрыяламі, без допытаў уже можна ісці ў суд. Доказаў, як кажуць, вышэй за дах. Далей уже не... Вось яны прыпынілі справу, а мы потым выкладываем гэтую размову Балабы і Кулешова, дзе ён дае загад свайму падначаленаму даваць непраўдзівыя паказанні. Хлусіць і уводзіць в падман нібыта следства. Вось гэта просто тысячапудовая подстава для узнавлення крымінальнай справы. Все, берем под контроль, начинаем расследовать. Але яны не узнавілі. Я Олег Таверчык, і я ганаруся, што быў чальцом той каманды «Байпол», якая змагла правесці гэтае расследаванне і высветліць, хто забіў Рамана Бондаренкі. Меня зовут Станислав Лупоносов. Это я вывез данные геолокации с базы данных «Маяк» Департамента обеспечения оперативно-розыскной деятельности, которые помогли установить всех причастных к гибели Романа Бондаренка. Я Матвей Купрейчык, і я адзін з тых, хто здабыў матэрыяльныя доказы да справы забойства Романа Бондаренкі. Я Андрей Остапович, и я горжусь, как бывший следователь, что поучаствовал в таком серьезном расследовании в составе команды.